Мы прапануем вам радыёспектакль «Рэха баравое» паводле аднайменнай п'есы Алеся Шлега. Выканаўцы артысты менскіх тэатраў. Год запісу 1990. Намеснік начальніка СД, майор Генрых Зальц, з халодным спакоем зірнуў на Івана Снегіра, якога толькі што ўвапхнулі ў кабінет два мардавароты салдаты. Твар Снегіра счарнеў, левае вока заплыло, рот быў як суцэльная струпная рана. Іван Снегір ледзь трымаўся на нагах, ён абапёрся рукой аб сцяну. Майор ведаў рускую мову, але арыштаваны ўпарта адказваў на пытанні па-беларуску, і Зальцу давялося карыстацца паслугамі перакладчыка. Гледзячы зараз на гэтага замардаванага чалавека, Зальц толькі дзіву даваўся, як у таго яшчэ душа трымаецца ў целе. Майор Зальц, слухаю. Так, гер оберст, я толькі што выклікаў яго на чарговы допыт. Так, так. Што? Не, не, не турбуйцеся, гер оберст. Я развязываў языкі і не такім, як гэты рускі. Так, так. Слухаю, партайгенос. Jawohl, гер оберст. Ну? Wie geht es erst, Herr Snegir? Як вы сябе адчуваеце, пане Снегір? Як у чортавых зубах. Вы не губляеце гумару, Снегір. Wir werden Partisanen, Juden, Bolschewiki immer vernichten. Wir werden in die Grube hinein. Снегір, пан майор гаворыць, што вы яму даспадобы. Але вы яму спадабаецеся яшчэ больш, калі раскажаце пра падполле. Так, так, пан майор спадзяецца, што пасля таго, як вас пазналі на вочнай стаўцы загадчык Дома культуры Стомін і былы старшыня калгаса Дубец, вы не будзеце адмаўляць, што вы сакратар райкома бальшавіцкай партыі. Ну, навошта ж адмыкаць адчыненыя дзверы? Так, я сакратар райкома. Oh, wunderschön, wunderbar. Er hat aus einer Pflaume gewartet. Ja. Sich Gescheitige gemacht. Я, Роберт. Пан майор гаворыць, што вельмі добра, што вы дайшлі да гэтага сваім одумам. Майор лічыць вас разумным чалавекам і пытаецца, пра што думала ваше начальство, калі пакідала вас у падполлі. Вы ж самы вядомы чалавек у наваколлі. Вас арыштаваць было не дужа цяжка. Ты перакладзі майору прыблізна так. Бог некалі ўсё даў Адаму. Зямлю, ваду, лес. А потым спахапіўся, нешта я табе многа даў, сказаў ён Адаму. Дам я табе і дурное начальство. Так от з таго часу не толькі ў славян, але і ў немцаў няма зводу на дурное начальство. І асабліва дурны, ты ваш Гітлер, як гэта вы, разумны чалавек, пайшлі за вар'ятам. Das ist los. Belarutenien Schwein. Verstehst nicht? Ты не понимает хороший разговор. Ты у меня будешь слушать свой собственный крик. Майор Зальц слухает. Что-что? Что? Вы не ведаеце, што рабіць з імі? Дык вось што, павесіць іх на гарадской плошчы. Прылюдна павесіць. Перакладчык, працягваем допыт. Снягір. Снягір. Пан маёр патрабуе адказу на пытанні, хто яшчэ быў пакінуты ў падполлі, дзе харчовыя базы лясных бандытаў, хто іхнія сувязныя ў горадзе, кім быў да вайны партызанскі камандзір Сівы, дзе ён жыў. Каб твоя магіла трэслась, Юда, ты перадай свайму маёру, што хай на мне хоць вар на галаву ле. Адказ яму будзе такі, я трасу не хворать. In die Huber hinein, Я. Пан афіцэр гаворыць, што трасца яму не трэба, ён вяртае яе табе назад. Калі хочаш жыць, скажы, куды схавалі соль, у якім месцы. Не маглі ж вы пакінуць лясных бандытаў без солі. Нічога, я нічога не ведаю. Genug! Hans! Fritz! Arbeiten! Сядай на калоду. Тут нас ніхто не згледзіць. Ну, дык што добрае скажаш, голубе? Прывітанне вам ад Сівога. Жывы ён, здаровы і вам таго жадае. А, дзякуй, хлопча. Ён пытаўся, як вы тут маецеся? Эй, эй, як гарох пры дарозе. Прапорхаў кучу, ледзь з бяды выбіліся. Ты ведаю, ведаю. Апярэдзілі вы нас. Мы таго гада самі намеліся са свету прыбраць. Во як. Сівы сказаў, каб вы былі вельмі асцярожныя. Немцы матацыклеткамі у бок школы паехалі. Нешта ж успарола іх сярод ночы. Ну так, што ў цябе яшчэ, хлопча? Дзядзька Сцяпан, як там на вашым востраве? Ціха? А чаму ж не? Мала хто туды дарогу ведае. Да яго і ў мірны час не хадзіў ніхто, а цяперака і гаварыць няма чаго. А як паранены лейтенант выздаравеў? А, амаль што. Да вас і рвецца. Сівы загадаў яго прывесці. Нам патрэбны такія людзі. А яшчэ, Кандрат Сцяпанавіч, вінават. Што, што? Сівы прасіў размясціць на вашым востраве 5 нашых параненых хлопцаў. Што? Ты... Ды ваш санаторый самае месца для іх. З намі ім не выпадае, замінаюць. Мы ж увесь час манеўруем. Цішэй, калі трэба пераправіць параненых? А во, зараз. Эй, у цябе хіба клёпкі ў галаве не хапае? Это, хлопча, не так проста. З дрыгвой ноччу не жартуюць. Ты, хіба мы з табой 5 перанясем? Не-не-не, не хопіць нам этой ночкі. А параненым яшчэ і харч трэба. Пра гэта падумаў. У сябе качан капуста, а не галава. Вот што я табе скажу. Во. А. Хіба. А я вам на дапамогу 15 хлопцаў прывёў. Хопіць? Тьфу ты. Дык што ты мне тут така галаву дурыш? Эй, адразу так і казаў. А то сядзіш, мянтачыш, абы што. Пачакай мяне тут, Ага. а я зараз пайду, хаця штаны ўсцягну. Дзядзька Сцяпан, мука паранена на зацірку ёсць. Ага. Толькі вось соллю не выкрутка. Няма ні драбка. А, і я ў мяне ж мяне, усю і аддам. Дед, я с вами. Возьми меня, га. А каб цябе чэрці лазой павязалі. Не хлопец, а прывід нейкі. Гэта ж, пэўна, сядзеў паблізу і слухаў, а? Слухаў ці не? Морква грыз бульбаносы. А што мне трэба было вушы затыкаць? Во! Знацца, ўсё чуў. Эй, ну што тутака рабіць, між? Можа, возьмем яго з сабой? Здароў быў, Вася. Нешта ты зусім схуднеў. На пеньку ссох. Дядька Анатоль Коротич. Ой, так вы ж на фронте казали. Ну. Разом с колхозной машиной казали, воевать поехали. Машина, Вася, на фронте воюе, а я тут. Ага. Ну, иди, апранайся, час не чакае. Начальник СД полковник фон Крыгер. Кто? А, майор Зальц. Заходзьце, заходзьце, я ўжо чакаю вас. Хай, Гітлер! Хай! Сядайце, Зальц. У вас такі выгляд, быццам вы глынулі воцату. Гер Оберст, на жаль, у мяне кепскія навіны. Я... Вы ведаеце, майор, што рабілі старажытныя грэкі таму ганцу, які прыносіў дрэнныя навіны, а? Яны адсякалі таму ганцу галаву. Ну, што там у вас? Гер Оберст, сакратар райкома Снегір, якога мы ўзялі, сканаў на допыце. Што? І вы не выцягнулі з яго патрэбных звестак? Але ён сканаў, гер Оберст. Зальц, вы идиот! А з идиотами вы не одна гаворка фронт! Гер Оберст! Гер Оберст, калісьці мой бацька аказаў вам паслугу. У банку на ваше імя ляжыць... Ну што ж, Зальц, даю вам апошні шанс. Даручаю вам операцию «Соль». Послухайте и оцените. У зоне 150 километров мы нарэшце вывезли усе запасы соли. Усё до тропинки. А без соли человечий организм існаваць не можем. Які напрашивается вывод, Зальц? Без соли не можа існаваць насельніцтва гэтай зоны, а разам і партызаны. У вас бывает просветление, Зальц. Дякую вас. Сакратар райкома Снегір, які не вытрымаў допыта вашых малойчыкаў, схаваў на чорны дзень каля 2-3 тонн солі. У якім месцы, Роберт? Які вы разумнік, Зальц. Ну, калі б я ведаў дакладна, але мяркую, што недзе ў Чорным Бары. І, як вы сказалі, у Чорным Бары. Бары. Як вам вядома, так завецца лес, у якім зараз пануюць партызаны. Але бандыты не ведаюць, дзе схованка солі. Так, так, так. Зальц, даю вам магчымасць паварушыць мазгамі. Прыгадайце, што трызніў, як быў жывы сакратар райкома? Хвілінку, Пра соль. Пра соль, Роберт, увесь час мармытаў і пра нейкага крывеню. І што, на ваш погляд, гэта значыць? Роберт, гэта значыць, што пра соль, якую схаваў Снегір, ведаў яшчэ нейкі крывень. Хо-хо-хо-хо-хо! Да вы вынаходнік веласіпеда, Зальц! Што вы? Але каб дадумацца да такога, мне давялося нагадаць вам пра фронт. Зальц, як вы думаеце, што я хачу зрабіць з гэтай соллю? Роберт, вы хочаце... Вам трэба... Не мне, а вам асабіста трэба вывесці гэту соль. Але для гэтага трэба яе знайсці. Итак, ваше меркаванне, вашы прапановы? Я так думаю, трэба шукаць. Трэба шукаць гэтага крывеню. Як вы меркуеце гэта зрабіць? У Чорным бары знаходзяцца дзве вёскі. Трэба прачасаць іх. Зальц, не забывайце, што вёскі знаходзяцца у партызанскай зоне. Роберт, а што калі закамуфлировать наших людзей пад партызан? А? Удакладняю. Удакладняю, пад партызан атрада Сівога. Ну, як будете вывозіць соль, ваш клопат, і барані вас Бог, калі пра аперацыю дачасна дазнаюцца партызаны, соль завезецца ў вёску Міханавічы, пасля гэтага пусцім чутку, што вялізныя запасы солі амаль зусім не ахоўваюцца. Каб выратаваць насельніцтва і сябе, партызаны самі пойдуць у пастку. Цудоўна. Ну, іншага выйсця ў іх няма. Цудоўна. Браво, браво, гер Роберт, геніяльна. З майго боку будзе ўсё зроблена найлепшым чынам, завяраю вас. Спадзяюся, Зальц, інакш вас і бацькавы мільёны не выратуюць, бо у мяне ўлада не бязмежная. Eine Flasche Rotwein und ein Stückchen Braten schenken die Mädchen ihren Soldaten. А поўдні зашумеў лес, трывожна, глуха. Камандзір партызанскага атрада Кандрат Кудзеля на хаду зняў брызентавы плашч і ўвайшоў у землянку. За самаробным сталом сядзелі камісар Анатоль Астрайчук, ля жалезнай печкі сушыў анучы незнаёмы барадаты чалавек. А вось і сам таварыш Сівы. Кандрат Сцяпанавіч, у нас гость. Знаёмцеся, новы сакратар падпольнага райкома Рыгор Іванавіч Хлебчанка. Добры дзень, таварышы, добры дзень. Вельмі прыемна, Рыгор Іванавіч. Добры дзень. Прывітанне. Я, Кандрат Сцяпанавіч, накіраваны да вас палескім абкомам партыі замест загінуўшага Снегіра. Ледзь дабраўся да вас. Такую вы конспирацию наладили, что ваши люди замучили меня своими проверками, покуль сюды провели. Правильно. А як вы хотели? Уже навученные со смертью жартовать нам не з руки. Ну, это так. Кандрат Сцяпанавіч, у чым ваш атрад зараз мае самую вострую патрэбу? У чым? Харч у нас ёсць, няма солі. Солі? Солі няма. І ў жыхароў вёсак немцы з месяц назад усё падчысцілі, сук ім у горла. Пачаліся хваробы. Асабліва пакутаюць дзеці. Ведаю, ведаю. Кандрат Сцяпанавіч, ці не склалася у вас такое ўражанне, што нездарма немцы праводзяць нейкую дэталёва прадуманую аперацыю? Думаю, што гэта так. Тут нейкае вытанчанае каварства. Халера б ім у бок. Гэта так. Ну, давайте разам разберемся. Пачнем з таго, што соль ёсць каля 3 тонн. Каля 3 тонн? Так, так, яна ў зоне дзеяння нашага атрада. Вы так, что, так, так. Это ж невероятно. Так, соль... Вы жартуете? Соль ёсць. Ёсць. Былы сакратар райкома Снегір схаваў яе ў Чорным бары. Пасля гібелі яго групы У абкоме не ведаюць, дзе сухоўнка. Эх, так твою раз так, дзе ж Снягір мог яе закапаць? Я ж тыя мясціны пехам выхадзіў, я... Я правадніком у Снягіра быў селянін, нейкі Ігнат. Рыжабароды Ігнат. Сярод забітых яго не было. Ён таямніча знік. Нам цяпер трэба сканцэнтраваць сваю увагу на грэблі. Карнікі стаіліся недзе пабліз ад яе. Пабліз ад яе. Трэба зрабіць так, каб карнікі выявілі сябе. Таму на грэблю неабходна паслаць нашага чалавека, непрыкметнага, добра было б якога старога. Я ўпэўнены, што вораг кантралюе дарогу. Гэткі ж кантроль праз свайго чалавека за грэбляй павінны устанавіць і мы. Такім чынам, прапаную непрыкметна перакрыць рух на дарозе, скажем, дні на 3, а потым... А потым, калі пакінуць немцаў на 3 дні сярод лесу без інфармацыі, яны могуць клюнуць на нашага чалавека. Вось именно, вось именно. А што? А што, таварышы? Трэба паспрабаваць. Адначасова прадумаем запасны варыянт, каб было без асечкі. Так. Каго пашлём на грэблю? Каго пашлём на грэблю? Товарищ командир. Майго бацьку. Бацьку? Лепшай кандыдатуры не знойдзеш. А каб болей даверу у карніку было, каб уражанне сямейнасці стварыць, трэба маю жонку з сынам адправіць. Рыжабароды Ігнат Крывеня дакурыў траскучую цыгарку і ступіў у цёмныя сенцы салдаткі Тэклі. Жанчына ў хаце была адна, сядзела на зэдліку пры печы і ашчадна абірала дробную бульбу. Дзень добры, Тэклечка. А, заходзь, заходзь, суседзе. Ой, каму добры мой суседзе, а каму чорны, як ноч. Ой, божачка, божа. Ляжыць моя донечка на могілкам, пясочкам жоўценькім засыпаная. Ну, супакойся, Тэклечка, супакойся. Дзякуй табе, Ігнатка, што труну ёй змайстраваў, дзякуй. Ох, каб жа ты ведаў, суседзе, як цяжка маці перажыць сваё дзіцятка. Божачка, праклятая вайна. І хто толькі я на свет пусціў, каму я на радасць нясе? Ах, каб таму супастату я на колам у горле стала. О, давай, мы з табою па-хрысціянску яе памянём. Дык, Ігнатачка, дык жа я маю, не маючы. Я маю, Тэклечка, я маю. Ось тут у мяне ёсць. Дзякуй. Дзякуй табе, дзякуй. Давай, ось. Давай. Памянём, ось. А вот тут картопли трохі у меня дзякуй. засталося. Дзякуй. Дзякуй, Ігнатка, табе. Дзякуй за спачуванне, за увагу, дзякуй табе. Боже мой, я уже и забылася, калі на губу брала. Закусывай его, бульбачки вот трошки. А, дякую. Бяры. Ось каб эту бульбачку, дык, да яшчэ трохі солькай пасыпаць. Боже, дзе ж яе ўзяць, дзе? Да. Цяперака соль. Так, так. Ты, Теклічка, я та самая, не чарнею горы. Жывым трэба пра жыццё думаць. У цябе ж вунь 6 засталося. Шасцёра Так, так, пра іх, так сказаць, трэба клопат мець. Думаць, як іх напаіць, накарміць. Это самае. Так, ну, Ігнатка, так, вядома. Але дзе ж на іх набярэшся, напасешся? Ох, добра тваё Аўдолі цябе маючы. А мне, як без мужика, даглядзець прорву такую? На няшчыбніцы, бач, сядзім. А ніякага паратунку, Ай, так, ніякага. От жа ты свіншо забіла, дык неяк з голаду і не памрэце. Што? Якое свінчо? Якое свінчо? Каб жа твае словы, ды Богу, в вушы, што ты кажаш, падумай, што ты кажаш, Ігнатка. Ну, то я то самае. І гавару, што на свае вочы бачыў. Што? Ну, ты ж у дрыгве, у буданчыку свінчо гадавала. Я? Ну, А, Боже. ты толькі не вылупляй вочы і не ўпадай у крык. Што ты кажаш? Теклічка, я ж усё ведаю. Я ж табе так сказаць, па-суседску. А, Боже мой, а, Боже мой, а, Боже мой. А нідзе не схаваешся, нідзе не схаваешся ад людскога вока. Ігнатко, ты ж хаця не ўвядзі ў вушы, каму не трэба. А, Ігнатка, дзецьмі малю цябе. Теклічка, я што, я нічога. Глядзіш. Я та сама, я ўсё, як мае быць, разумею. Я ж да цябе, я та самае, з добрай гаворкаю прыйшоў. Свежаніна, думаю, у Теклі без солі. За няма нішто прападзе. Прападзе, ага. Конечно. Прападзе, даль Бог. А дзе ж ты цяпер яе возьмеш, Ігнатка, тую соль, дзе? Яе і за золата цяпер не расстараешся. О, за золата. За золата, Теклічка, якраз і можна. Я та самае. Што? Ёсць у мяне адзін немчык. Дык ён за залатую пяцёрку кілаграм з 4 солі дасць. Ай-ой, ай-оечки. А каб жа старцу ды цёпла печ. А дзе ж я возьму тую залатоўку, Ігнатка? Я ж яе ад веку вочы не бачыла. А пярсцёнак твой абручальны? Ён таксама цану мае. І праўда, ёсць-ка ён у мяне прыхавала ад чужога вока. Кіло з 5 солі прынясеш за го. Чаму ж не? Я та самае, для цябе ўжо пастараюся, па-суседску. А то ж свежанінка заткнецца. Заткнецца. Пачакай, Ігнат. А, добра, Теклішка, добра. От, Ігнатачка, глядзі. На, суседзя. Але ж глядзі, ад сэрца свайго адрываю. От, бачыш, гэта ўсё, што засталося мне ад майго Кузьмы. Так што глядзі, я разумею, не Теклішка, падмані мяне. Я та самае, ты не турбуйся, заўтра ўвечары табе соль будзе. Дзякую. Дык закусвай. А, дзякую. Закусвайся. Ты от што, Теклішка, зрабі. Што? Папытайся цішком у сваіх людзей, каму соль за залатоўку, ну, і это самае. Ну, ты разумееш, а каб нікому. Теклішка, ну, ўсё, добра. Разумею, Я пайшоў, будзь сабе здаровая. Будзь здаров, дзякую. Глядзі. То дзякую табе. Да пабачэння. Добранька. Вот жа добранька. І сабе соль будзе, і это параненым партызанам вярну тую пазыку, што Толік Кароціч прыносіў. Ім жа ў лесе тым таксама ж не соладка, марнеюць бедныя. Яны ж маім дзеткам апошнюю соль аддалі. Ах, боже мой, боже мой. А матнуся я до суседкі, настаўніцы. Яна ж таксама з трыма малымі без солі бядуе. А, матнуся, га. Антоновна! А, кто там? Вы ж хотя дома? Дома я дома. Заходзьце, тетка Текля, заходзьце, калі ласка. Добрый вам еще Добрый раз в день. хату. Ой, что такое? Вы ж хотя одна у хаце. Да, одна, одна. Вот. Это чего я до вас прибегла? Ну? Ведаеце, Антоновна, можно соли выменять. Калі залатоўку не пашкадуеце, дык можно выменять. Вот. А, вось я. А у кого, тетка Текля? Ды у Ігната Крывені. І он недзе з немцамі нейкі гешефт мае. І я яму ўжо сваё абручальнае аддала, дык казаў, што ажно 5 кіло солі прынясе мне за яго. Вот, вот. Ігнат Крывеня. Ага, Крывеня. Штосьці мне не падабаецца гэты абмен, тетка Текля. А што? Ды нешта тут нячыста. Нядобра нешта. Нядобра? Ах, Антоновна, божачка, а пра якое добро вы гаворыце ў такі чорны час? Ды плюньце вы на тую сваю залатоўку. Плюньце, ды возьміце деткам солі, нам жа ратавацца неяк трэба. Ды хай яно спрахне это золото. Ды я, тетка Текля, залатоўкі не шкадую, вы зразумееце. Канешне ж, я яе аддам. Ну. Але пакуль што, давайте мы вот што зробім. Трэба пра Крывеню расказаць партызанам. Сёння ноччу прыедзе да мяне Анатоль Кароціч. Я яму пра Ігнатаў абмен і паведамлю. Ага. Ну, добра, добра. Ігнат Крывеня спыніў свайго гнятко пад старой сасной. Свяціў яркі месяц. На зямлі ад дрэў ляжалі нерухомыя цені. Конь неспакойна пераступаў нагамі, торкаўся галавой у Ігнатава плячо. Стой, Гнятко, стой. Стой, косю мой. Вось тут, Гнятко, наша схованка. Зараз, зараз я рыдлёўку возьму і пачну капаць. А ты стой сабе ціха і чакай. Мы с тобою момант это самое, до соли докопаемся. Во, Гнятко, и докопались мы, так сказать, до свайго шчасця, глядзі. Тут як не 3 тонны солі будзе, і ўся наша. Думаеш, гэта солі ўсё? Дурны ты, так сказать, бо розум у цябе конскі. Гэта, братка, не соль, а чыстае, это самае, золото. Багацеі мы з табой, Гнятко, наймагутнейшыя. Ты ды я, так сказать, ты мы с тобой, мы такое. Амо, пра гэту схованку яшчэ хто ведае? Тады могуць наскочыць сюды і пусцяць нашы надзеі, так сказаць, на ўсвей ветер. О, таму трэба перахаваць соль. Ёсць цікаў мяне надзейная мясціна. Перахаваць гнятко трэба. Так перахаваць. Перахаваць добра. Конь панура цёкся па траскай грэблі. Лес стаяў змрочны, па-варожаму насцярожаны. Сцяпан Ігнатавіч смактаў сваю згаслую люльку і пільна ўзіраўся ў гушчар. Вольга Пятроўна ляжала на сене, а побач з ёй, звесіўшы ногі з драбін, сядзеў Вася. Вот хай на іх немач. З'ездзілі ў млынок, назад вяртаемся, а на грэблі нідзе ніводнай душы. Можа, дурную надзею нашы хлопцы маюць. А што, як тут ніякіх немчукоў няма, а, Ольга? Ай, ну, відаць, так яно і ёсць, а то от яно я і ўжо кажу, вот. Даўно ўжо нас запынілі. Ага. Ой, да не магу я болей ляжаць, усю душу на гэтай грэблі вытрасла. А можа, я сяду? Ляжы, ляжы, ляжы. Ты ж у нас нібыта хворая. Вот. Так і выдавайся без яе. Такая прыдумка наша. Ды каму гэта прыдумка трэба, калі нікога няма? Ой, дзед, ты сабе як хочаш, а я трохі пройдуся. А ну, цыц, храп твою моркаўку. Сядзі мне і духу не ўказвай. Хто ледь не маліўся, каб з сабой узялі? А цяпер мне будзеш тутака натурыцца. Да я не натуруся, я просто есці хочу. Есть. Хочу я. Хочу, а не магу без соли. За яе драбок, здаецца, ўсё зараз аддаў. Вася, сынок, ну не трэба пра гэта. Вось і я ж кажу. Дзед, ты Чаго? хоць і мараком служыў калісьці, Ну, а не ведаеш, што ёсць у нашай краіне такое салёнае возера, што можна легчы ў ваду, не вырушыцца і кнігу чытаць. Легче на воду, эт, не будзе з цябе людзей. Пляцеш абы што. Да праўду кажу. Дзед, Чаго? дзед, глядзі. Глядзі, глядзі, нібыта тут мотоцикл з каляскай праходзіў, бачыш? Ну, вунь след у лес павярнуў. Я зараз пагляджу. Сядзі! Нават не глядзі ў той бок. Чуеш? Адвярніся. Не слухаючы дзеда, Вася саскочыў з падводы і па ледзь прыкметнаму следу матацыкла рушыў у лес. І раптам наперадзе пачуў чалавечыя галасы. Вася ўпаў пад куст арэшаны і прыгледзеўся. Каля граба стаяла парожняя фурманка і матацыкл. Ля яго ляжаў акрываўлены рыжабароды чалавек. На калясцы матацыкла сядзеў цыбаты дзяцюк у форме савецкага камандзіра. Побач курылі яшчэ пяцёра змрочных цывільных з чырвонымі стужкамі на шапках. Ігнат Крывеня, куды ты перахаваў соль? Нічога, нідзе я не хаваў. Чаго вы мяне это самае б'еце? Ну, не бачыў я солі, не, Не бачыў? бачыў. На, паглядзі, адкуль яна ўзялася на тваёй фурманцы. Ну, дык я ж кажу, бабу падвозіў з клункам. Ну, дзірачка, мусіць, была ў клунку. От і насыпалася. Ах ты, падла! Ах ты, падла, сука! Зараз ты ў мяне свой уласны крык пачуеш. Вось табе, не бачыў, на табе насыпалася. На, на, на! Крывеня, Крывеня, возьмися за розум. Покажи, покажи новую схованку. А то мы с тебе спустим скуру и посыплем солью. Гер, начальник, да, дозвольте доложить. Мы на дарозе толькі што затрымалі нейкага старога з жанчынай. Кабета хацела уцячы, дык мы яе трохі супакоілі. Так, давай, давай, быстро их сюда. Разам з фурманкай? Гуд, быстро, быстро. Давай, давай. Зараз, зараз. Развяжи яму язык. Ёсць, ёсць. Байструк, я. Ёсць, гер начальник, ёсць. Крывеня, Крывеня, у цябе засталося вельмі мала часу. Пытаю яшчэ раз. Дзе схованка? Схованка, Крывеня! Трасцу! Трасцу табе! Поскудь полицейская, а не схованку! Режь на куски, не скажу, коли своим соль не достается. Так и вы ее не убачите, и все. Гад! Вон як ты заспяваў, ну не. Ты нам яе на уколенцах прыпаўзеш паказваць. Я твою душу распетушу! Увесь дрыжучы ад убачанага і пачутага, Вася задам адпоўз ад арэшаны, падхапіўся і кінуўся ў глыбіню леса. Ён імчаў да той знаёмай дзелянкі, дзе пад старым дубам стаяў партызанскі вартавы. Пасля кароткага допыту маёр Зальц загадаў звязаць Вользе Пятроўне рукі і пасадзіць у каляску мотоцикла. І раптам у форме савецкага капітана з'яўляецца палкоўнік Крыгер. Что такое? Героберст? Адкуль вы? З глыбінь вашай безмозгласці, Зальц. Героберст, мне падалося, што Крывеня пазнаў гэту жанчыну. Да таго ж я інтуіцыяй адчуваю, што яна тут апынулася нездарма. Да і твар у яе не сялянскі. Вы хочаце сказаць, інтэлігентны? Цалкам згоден з вами, гер майор. Як бы яна не прывяла на хвасце партызанаў, гер Роберс, так. Таму я зараз ад'еду разам з Куртам на той бок дарогі і паназіраю за ёй. Гер Оберст, любой цаной мы вырвем у Крывені прызнанне. Я спадзяюся на вас, Зальц. Хай Гітлер! Хай! Волька! Куды яны цябе? Ах, вурдалакі, пушчыце меня, топки немецкие! О! Тихо сидел, сволочь! Очень тихо! Молчал? Я говорю, молчал! Совсем молчал! Du Schmarotzer, verfluchter! Er hat auf seine alte Pflaume gewartet, bis er... Зараз, зараз, гер майор, я хуценька. Крывеня! Няўжо ты хочаш памерці за нейкую соль? Ты мяняеш жыццё на такую дробязь. Толькі з бараннімі мазгамі можна дадумацца да такога, Крывеня! А я ёсць баран. Хацеў я то самае на людскіх слязах у багацце ўбіцца. Золата, золата мне захацелася. Тьфу на мяне! Пра якое золата ты вярзеш? Ты мне дурнем не прыкідывайся, Крывеня! На апошні раз пытаю, дзе соль, дзе соль, соль, Крывеня, соль! Не будзе, не будзе табе соль, выюдак, ні мне, ні тваім немцам. Немцев связать! Эй, хлопцы, перебинтуйте на штаб. Где Кривеня? Вось, зараз, таварыш камандзір, вось ён. А, Игнат Кривеня, ты будешь? Я, таварышок. Ты сказал немцам про новую схованку. Трасцу им, это самое. А нам покажешь? А як же? Я, так сказать, проклял себя, таварышок. Самым страшным проклёном. Няма мне прощения, ніякага няма. Судите меня, судите это самое. Я готовый. Не, Кривеня, партизанским судом мы тебе судить не будем. Хай тебе судит твоя вёска. Сынок! Хай. Слухай, Сынок! батька, слухай. Шукай Вольку. Яе на мотоциклет. Ихний верховод у бок грэблі звёз. Хлопцы, за мной! Хутчэй! Жанчына ў калясцы! Не стрелять! На прыски праз прасеку, на перейду! Няўжо не перахопяць? А гэты гад у матацыкле Міколу Чарнушку з аўтамата перапалавініў! Вони добрі у хлопців, дожмуть! Той офіцерик нашої кари не мине! Наперед, хлопці! Деда! Дед! Я в Москве! Не пускали меня сюда, дед! А где мама? Звезли яе на мотоцикле унучак. Ой, Як же так? Мама, мамочка. Ну-ну, унучак, не плач, не плач. Не трэба. Яшчэ, можа, ўсё і абыдзецца. Будзем, унучак, на лепшае спадзявацца.